Дзень добры, панове! Вёска Любань! А знаходзіцца вёска Любань у Вілейскім раёне Мінскай вобласці, былое Вялікае княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Дарэчы, вось мясцовыя жыхары сваю вёсачку называюць не Любань, а Любань, а самі сябе завуць не любаньцы, а любановскія. Ну дык што, заглянем у Любань да любановскіх. Дарэчы, вось гэтая вёсачка, паважаны, раней звалася зусім і не Любань, а яна звалася Юхавічы. А Юхавічы звалася таму, што яна стаяла край на ўскрайку вялізнай Юхавіцкай пушчы. Таму і Юхавічы. Ну і ўпершыню гэтай Юхавічы ў летапісах узгадваецца яшчэ ў 1536 годзе, даўно карацей. Ну і на той час тут пражывала недзе каля сотні чалавек. Тут было 17 дымоў. Ну, гэта значыцца 17 гаспадарак. Ну і вось вёсачка гэта належала казне, значыцца, вялікаму князю. Ну і сяляне ў гэтую казну за тое, што жылі вось тут на гэтай княжскай зямлі, павінны былі плаціць, конечно, падаткі. Ну, сёння плацяць, так і колісь плацілі. Там сёння за кватэру, раней за хату ўжо стаіць на зямлі. Ну, а што плацілі раньше? Плацілі кожны там па курыцы, па гусю, вязанку грыбоў здавалі, палову мёду аддавалі. Ну, а яшчэ, значыцца, па чарзе адраблялі гвалты. Гэта, значыцца, хадзілі сена касіць, збожжа ўбіраць. Ну, працавалі ну, жыледным словом тут сялянскім жыццём. Крышачку працавалі на пана, ну, але і сабе, я вам скажу, тут хапала. Ну, я вам скажу, што сяляне колісь на князёў не скардзіліся, князі з павагай да іх ставіліся. І тым сялянам, хто добра працаваў бездакорна, значыць, службу нёс, ну, тых нават князі надзялялі вось кавалкамі зямлі асобнымі. Оля, вось тебе кавалачак зямлі, бяры, працуй, будь добрым, спраўным гаспадаром. Ну, а што тут было ў тыя часы вось у гэтых юхавіцкіх
Тихановичах. Ну, я вось дакладна не ведаю, панове. Кажу, што недзе ў 1780-х годах тут вось на скрыжаванні, значыцца, каля вёсачкі, стаяла карчма. Ну, куды мог вось у такую холодную зиму зайсці путнік, значыцца, ну і з морозу, значыць, сказаць карчмарцыкам, наліла яму добрую шклянку карамбамбулі з перцам, каб не те саме, каб сагрэцца добра, ці з мёдам, во. Ну, а яшчэ маглі вось у карчомку гэта заходзіць і людзі, якія ішлі вось з кірмаша з горада, якія там на кірмашыне дагулялі, ну, дык заходзілі ў карчомку тут, ну, як сёння кажуць, дагнацца крышачку, во. Ну, карацей, людзі жылі, працаваць добра працавалі, а прыходзіў час адпачыць, добра і адпачывалі. Ну, а пасля другого падзелу Рэчы Паспалітай, паважанае панства, значыцца, гэтая вёсачка выйшла ўжо ў склад расійскай імперіі. О. Ну і руская царыца Кацярына II, значыцца, давай ўжо раздаваць гэтыя новыя землі сваім генералам. Ну і вось гэтую вёсачку яна ў вечнае карыстанне аддала свайму генералу такому Бергману. Ну, гэты Бергман, кажа, сюды не прыязджаў ніколі, не цікавіўся гэтай вёскай, адразу здаў яе ў аренду, ну што яму да Юхавіч. Ну, а калі ён памёр у 1803 годзе, значыцца, то ягоныя дзеці недзе праз пару гадкоў узялі і прадалі, значыцца, Юхавічы такому шляхцічу, значыцца, Івану Віктаровичу Любанскому. Вось гэты Іван Віктарович Любанскі, ён паходзіў са старажытна-шляхецкага роду, гербу Грымала. Во, ну і паходзілі Любанскія з Польшы, з горада Любань. Вось атоль іх і прозвішча Любанскія. Ну і вось гэты Іван, значыцца, Любанскі, ён быў хлопец такі вельмі мэтанакіраваны. Такі, значыцца, быў, ну, што сказаў, ужо зраблю. Дык зробіць ужо ні на што, ні на кого не гледзячы. Ён у 20-гадовым узросце, панове, ён уже быў цывільна-вайсковы камісар. Пазней у Мінску ён быў суддзёй павятовай палаты па выбару дэпутатаў, а пазней стаў старшынёю Мінскай крымінальнай палаты. Ну, я скажу, па лесвіцы службовай ішоў, вось, не гледзячы ні на кога і ні на што. Калі хто пад ногі мог патрапіць, то наступіць і не заўважыць. Набыўшы Юхавічы, значыцца, Іван гэта Віктарович Любанскі, значыцца, давай скупляць і навакольныя гэтай вёсачкі. Ну і калі хто не прадаваў так проста па-харошаму, то ён, кажуць, ішоў на падман. А калі падманам нельга было, то браў, гавораць, сілай, не звяртаючы ні на што ўвагі. Ну і што цікава, што ні паліцыя, ніхто не звяртала ні на ніякай увагі, сколькі людзі не скардзіліся. Скардзіліся людзі вось і ў суд павятовы, у Вілейку. І там ніхто не глядзеў на гэта. І там на гэта ўсё вочы закрывалі. А пасля аказалася, што вось вілейскі павятовы суддзя, гэта быў яго стрыечны брат. Ну, рука руку тут грэла. Ну, адным словам, ён вось гэтую всю тэрыторыю падмяў пад сябе. І вось это Іван Любанскі, які, значыцца, ускрозь тут меў блат ужо свой, вельмі аблюбаваў вось гэтае месца, гэтай Юхавічы, і вырашыў будаваць тут сабе рэзідэнцыю. Вось тут, на ўскрайку Юхавіцкай пушчы, значыцца, на гэтай вось высокай тэрасе, на беразе рэчкі Вужык. Ну, але яму тут пачала псаваць, значыцца, настрой вось гэтай вёска з сялянамі, значыцца, Юхавічы. І ён сказаў, што мне вось гэтая вёсачка псуе увесь маляўнічы краявід. І заставіў іх у 1807 годзе выселіцца адсюль. І ўсе сяляне павінны былі, вымушаны былі, значыцца, пакінуць свае гэтыя насіжаныя месцы, все гэтыя абжытыя хаткі і перасяліцца вось ва ўрочышча Казюткі. І, ну, і, значыцца, сяляне гэта перасяліліся туды і забралі з сабой і назову Юхавічы. Дарэчы, тая вёска існуе зараз і па сённяшні дзень, яна ў Маладзечынскім раёне. Ну, а вось сваю ўжо гэту сядзібу Іван Любанскі ўжо называе Любань. Іван Любанскі быў жанаты з Станіславай з роду Прушынскіх. Вось. У іх была сядзіба у гэтых Прушынскіх каля Мінска, гэта Лошыца. Ну і вось у Івана з этой Станіславай нарадзіліся, было два сыны. Гэта Зянон і Іван. Зянон, ён быў маршалак Вілейскага павета, вось тут, значыцца. Ну, Іван Іванович таксама быў на дзяржаўнай службе. Ну і вось пасля смерці бацькі, вось менавіта Іван і стаў, значыцца, уладарыць вось тут, у гэтым маёнтку
маёнтку Любань. І на той час гэты маёнтак Любань налічыў 200 гаспадарак. Тэрыторыя вось гэта маёнтка займала 10 гектараў зямлі разам з садам. А тут, кажуць, тут быў пасаджаны вельмі цудоўны шыкоўны парк з сажалкамі, з масточкамі. Я вам хочу сказаць, што вось сажалкі тут яшчэ засталіся, значыцца, масточкі некаторыя і частка парку. І да нядаўнага часу ў гэтым парку раслі яшчэ шматлікія вось экзатычныя дрэвы. Тут раслі некалькі ліп мольтка, вельмі рэдкіх. Тут раслі сосны кедровыя, туі, востралістыя клёны. Але вось у мінулым годзе прайшоў тут моцны ураган. І вось гэтыя экзатычныя дрэвы былі вывернуты з каранямі. І на сённяшні дзень ад парка старажытнага засталося ўжо вельмі мала. І вось у шыкоўным цудоўным парку любанскіх тут стаяў вельмі прыгожы палац. Значыцца, яны ў палацы тут жылі вось у парку. Але вось так здарылася, што палац загарэўся і згарэў. Ну і ніхто не ведае, чаму ён згарэў. Некаторыя кажуць, што вось дамавік нешта пакрыўдзіўся, маўляў, на вас. Я не ведаю, як дамавік на іх пакрыўдзіўся. Але то, што гэты Іван Віктарович Любанскі так з людзьмі абыходзіўся, то, што вёскі ў іх адбіраў, дык, мусіць, людзі праклялі яго, таму хата ў іх і згарэла тут, што ледзь самі успелі выскачыць з яе. Ну, пабедавалі гэта Любанскія ўжо яны тут, ну і перабраліся ў іншае месца. Ну, як у іншае? У глыб парка сюды, вось, бліжэй да вадаёма. Тут якраз стайня стаяла. Вось яны гэту стайню і перабудавалі пад палац. Паклалі паркет, значыцца, у гэтай стайні, паставілі вокны, дзверы дубовыя, надбудавалі другі паверх. Ну і дом атрымаўся, што трэба. Ну, а спуск да вадаёмаў іх быў аформлены партэрам. Вакол зараслі клубы з кветкамі. Там ружамі, піонамі, гваздзікамі. Ну, але самі, панове, разумееце, да нашых дзён ён не захаваўся. У шляхціцаў Любанскіх, панове, тут была вельмі моцная гаспадарка. Тут быў і бровар, тут у іх была і стайня, тут была лядоўня, ну шмат чаго было. І вось яшчэ тут была аранжарэя, у якой вырошчваліся розныя экзоты. Ну і вось з гаспадарчых пабудоў да сённяшняга дня тое-сё яшчэ захавалася. Захавалася афіцына, тут дзе быў упраўляючы, захаваліся рэшткі бровара і захаваўся вось гэты дом. Вось тут, панове, жыла ўся прыслуга паноў Любанскіх.
Не абмінулі, панове, гэтыя мясціны вось і падзеі барацьбы нашых продкаў за годнасць і незалежнасць у 19 стагоддзі. Вось у 1930 годзе тут у маёнтку Любань жыў, значыцца, племяннік Іван Івановича Любаньскага, Віктор Любаньскі. І вось калі пачалося паўстанне шляхецкае, то Віктор Любаньскі стаў адным з кіраўнікоў гэтага паўстання. І ў красавіку месяцы ён адступаў з Вілейкі са сваімі хлопцамі і зайшоў да сябе сюды ў маёнтак. І падышлі карнікі, і вось Віктор Любанскі са сваімі хлопцамі вось тут даў ім бой. Падчас наступнага паўстання 1863 года пад кіраўніцтвам Кастуся Каліноўскага вось гэтыя мясціны зноў апынуліся ў цэнтры падзей. Вось недзе ўлетку, у чэрвені месяцы, сюдой і праходзіў якраз гэтымі лясамі атрад Густава Чаховіча. Якраз ён ішоў на злучэнне з вілейскім атрадам паўстанцаў Козела Паклеўскага. І вось аб гэтым стала вядома рускаму князю Хаванскаму. І ён пачаў усё рабіць, каб гэтыя два атрады не зліліся ў адзін. І Хаванскі кінуў сюды на Густава Чаховіча сваіх казакаў. І вось тут адбылася бітва каля Любані. Ну і паўстанцы пачалі перамагаць, адціскаць ужо казакаў, але тут падаспеў рускі рэзерв. І атрад Густава Чаховіча они адціснулі зусім у незручна для Чаховіча места, ў такую лагчыну, дзе адбылася моцная бітва. І вось там паўстанцы былі разбітыя. І вось тут, каля Любані, ёсць месца, якое і па сённяшні дзень яшчэ завуць Бітым Логам. І вось Любань гэта заўсёды быў такі маёнтак, панскі маёнтак Любань. Ну і вось пасля рэвалюцыі, калі Беларусь падзялілі на две паловы, на ўсходнюю і заходнюю, то маёнтак Любань апынуўся ў заходняй Беларусі на тэрыторыі Польшчы. Тут была Польшча, і пэўны час тут кіраваў польскі памешчык такі Кракаў. Ну а час пазней ішоў, дзве Беларусі зноў аб'ядналіся, там прайшла вайна, і вось толькі пасля вайны на месцы маёнтка Любань вось панская пачала вырастаць вёсачка, якая ад маёнтка Любань і пачала звацца вёска Любань. І зараз гэтая вёсачка Любань перарасла ў аграгарадок Любань. І што цікава, што гэты аграгарадок нават мае свой уласны герб – рыцар у браме. І вось хацелася, каб вось у гэтым аграгарадку Любань заўсёды вось быў такі рыцарскі шляхецкі дух. Раней тут вось у Любані, кажуць, ніякіх храмаў не было, ні уніяцкіх, ні каталіцкіх, ні праваслаўных. Хаця некаторы расказваюць, што вось побач з палацам Любаньскіх стаяла каплічка такая, але пра яе ніякіх звестак не захавалася. А вось гэты храм тут у Любані пабудавалі зусім нядаўна, якраз на ўскрайку панскага парку, і асвяцілі храм у гонар усіх святых Беларусі.
на ўскрайку Любані, перад могілкамі любаньскімі, стаіць вось гэты каменны крыж. Хто гэты крыж вось выбіў з камня, конечно, сказаць ніхто не зможа, але расказваюць, што гэты крыж недзе адносіцца да 9 стагоддзя, а гэта значыць, што ў 9 стагоддзі ўжо тут жылі людзі і былі яны хрысціянамі. У Любаньскай мясцовай школе ёсць вельмі цікавая карцінная галерэя. Уся справа ў тым, што калісьці вось саўгас Любаньскі быў адным з перадавых саўгасаў БССР. Уявіце сабе, што кіраваў саўгасам герой соцпрацы, а ў самім саўгасе працавала аж 8 ардэнаносцаў Леніна. І вось сюды, у Любань, быў прысланы з Масквы народны мастак СССР Лысоў. І вось Лысоў мастак жыў тут і маляваў вось гэтых герояў. І я вам скажу, што нідзе, ні в адным мястэчку Беларусі, ні в адной вёсцы вы не знойдзеце такой вялізнай мастацкай галерэі, прысвечанай простым вясковым людзям. Дарэчы, панове, вось паселішча з назвою Любань – гэта не адзінае. Ёсць у нас на Беларусі яшчэ і мястэчка, раённы цэнтр Любань. А ёсць Любань і ў Расіі, ля Санкт-Петербурга, ёсць Любань і ў Польшы. І добра было, панове, калі б на Беларусі было паболей вось назоў з коранем любіць, чым з коранем ненавідзець. Поспехаў вам, панове, і ўсё самае найлепшае. Да пабачэння!